Генрых Далідовіч, Губаты. Раздзел 3. Прайшло некалькі тыдняў. Ласяня акрыяла, падужэла. Пачула, што ў яго залячылася рана. Спачатку зацягнулася цвёрдаю, тоўстаю, бурай ад крыві нарасцю, а пасля гэтая нарасць пачала сушэць, свярбець і адлушчвацца ды абвісаць. У падпаветцы на хапку сена яно спала ноччу, а днём гуляла па двары, пазнаёмілася з усімі яго насельнікамі. Палюбіла шчыра гаспадара, добрага і спагадлівага чалавека. Мірна ўжылася з таварыскім сабакам, са свавольнікам цялём, амаль равеснікам, з якім гойсала па двары. З катом, з курамі, драбнатой яму было нецікава. І яно без ніякай злосці, толькі дзеля жарту не адганяла тых, а наўмысна бегала за імі, нясмелымі, путкімі, бачачы, як яны баязліва ўцякаюць. І гаспадар, заўважыўшы гэта, у першы раз накрычаў, кажучы, што ката чорт не возьме, а вось курэй не трэба гэтак палохаць. Яны і пер'я губляюць, і адбіваюцца, не нясуцца. З вялікай, амаль з ласіху каровай адразу ж, у першую хвіліну сустрэчы, ніякага сяброўства не выйшла. Яно памкнулася да яе, да вымя, пачуўшы пах малака, але тая балюча трэснула задняю нагою, і яно, плачучы ад болю, больш не падышло да яе. Як і тая ганарліва не звяртала ніякай увагі. Найбольш ласяня пасябравала з гаспадаровымі дзецьмі, з хлопчыкамі дзяўчынкаю. Яно не ведала, каго больш з іх любіла. Відаць, абаіх пароўну. З імі яно і дурэла, бегала па двары, брала з іхніх рук смачны хлеб, салодкія цукеркі і пернікі. А ад іх яно атрымала смешную, нават дураслівую мянушку – Губаты. Прыдумаў гэта хлопчык. Усё дзівіўся, што ў яго ласяняці такая гарбатая морда, абвіслая верхняя губа, а пасля і выдумаў – Губаты. Падклікалі яго адным з цялём клічам. Цяля, цяля! А мянушку вось далі такую. Спачатку называлі так дзеці, а пасля пачалі гэтак падклікаць і сталыя. У адзін з апошніх летніх дзён, у яшчэ раннюю, сівую ад туману раніцу, да якой яго рана стала цвёрдай, зарубцавалася, ўжо не трэскалася і не балела, толькі крышачку саднела, хоць так і не зарасла шэрсцю. Чамусьці зрання прынёс яму вядро з пойлам не босы, яшчэ заспаны хлопчык, а сам гаспадар. Ён быў ужо ў аброшаных кірзавых ботах, старым пінжаку, на плечы якога начаплялася шмат лясной павуціны, і ўвесь ён пахнуў вільготнымі грыбамі. Прынёс па паўвядра пойла яму і цяляці, якое сёння чамусьці ўсё яшчэ не выводзілі ў поле, і з якім яны дасюль елі з цабэрка свежую траву. Хлопчык заўсёды стаўляў перад ім вядро, апускаў у яго руку, і Губаты, ловячы пальцы, хляптаў смачнае цёплае пойла, а пасля ўжо языком вылізваў наліплае да дна салодкае цеста. Цяпер Губаты тыцнуўся ў вядро, шукаючы мяккіх пальчыкаў, абліў да вачэй морду і, нічога не абмацаўшы, не мог піць, толькі выплёхваў усё долу. Ляснік моўчкі пазіраў, але пальцаў сваіх не даваў і за такую марнату не крычаў. Стаяў і курыў зацяжкамі, моршчыўся. Быў ён сёння нейкі задумлівы, надта сур'ёзны. Як цяля выпіла і вылізала сваю долю, ласяня абы-як гэтаксама апаражніла вядро, ляснік узяў з плота зматаны ланцуг,
надзеў ашыйнік на цялячую шыю, адчыніў брамку і павёў яго з двара. У тыя разы, калі выводзіў цяля на пашу, зачыняў брамку перад самым носам Губатага, якому гэтаксама хацелася пайсці разам, не заставацца аднаму. А сёння чамусьці не паспяшаўся гэтага зрабіць. І Губаты спачатку нясмела, як не верачы, што яму гэтак можна, а пасля смялей памкнуўся следам. Яны падаліся па выцэментаванай сцежцы ля хаты. Ідучы, Губаты убачыў, што запацелае ад цяпла акно пазірае гаспадыня. Глядзіць самотна і нават, здаецца, нечага жалобіцца. Выцірае рогам белай хусцінкі вочы. За яшчэ адной брамкаю амаль адразу пачаўся белашэры брук, на якім Губаты ледзь не спатыкнуўся, не могучы ісці па камянях. За брукам ляжаў неабгароджаны вялізны ад вуліцы да лесу выган, амаль увесь ужо выгаралы ад сонца, рыжы, але мясцінамі ў лагчынках яшчэ зеленаваты. Гаспадар прывёў іх да зелянейшай лапіны, па дарозе вырваўшы з зямлі калок, да якога, відаць, раней прывязвалі цяля. Як гаспадар прыпыніўся, нагнуўся, пачаў забіваць каменем у дол сплясканы зверху калок, пятлёю, надзеўшы на яго ланцуг, стала і ласяня. Здзіўленыя такім вялікім прасторам, над якім, здаецца, намнога пабольшала, і блакітнае з лёгкай парнасцю неба. «Ну што, Губаты?» Кінуўшы вобзем камень, ляснік падняўся, атрапаў аб штаніны рукі, а пасля пагладзіў яго па спіне. «Стаў ты ўжо дужы, здаровенькі, то ідзі ў свой дом, так сказаць, і жыві, дзе ўсе твае сваякі жывуць. Бо цяперака, покуль ты яшчэ малое, табе добра ў нас, а скора будзе нядобра. Ідзі, покуль дзеці спяць», — сказаў так і падштурхнуў узад. «Ідзі, звярок мілы, да свайго, а пра нас забудзь. Так будзе табе ж лепей». Губаты адышоўся, пхнуў мызаю цяля, і яны, як штодня ў двары, імтанулі адсюль. Але хутка цяля, ірвануўшыся, стала. Яго, напяўшыся, затрымаў ланцуг. Ляснік, які шлэпаў у ботах за імі, замахаў вялікімі рукамі, і Губаты, зусім не спалохаўшыся, адурасліва і як дражнячыся, падскочыў, брыкнуў заднімі нагамі і гайцануў далей, імгненна п'янеючы ад вялікай прасторы, бегу, адчуваючы, як яму ўсяго гэтага дасюль не хапала. За выганам пачаўся малады лес, які знаёма запахнуў зеленню, смалой, расою, і ў душы Губатага нешта як варухнулася, захацелася бегчы, і ён, ужо нічога не помнячы, не азіраючыся, мінуў маладняк і памчаў у глыб лесу. Стары сасонік яшчэ болей завабіў нечым невядомым, родным, мілым, што ён адчуў такое вялікае шчасце, якое, здаецца, не толькі поўніла грудзі, але і хмяліла зусім. Ён прабег яшчэ, тыцнуўся высокую траву і, нечакана зморшчыўшыся, спыніўся. Гэта былі калючыя ажыны. Губаты хутка выблытаўся назад, адчуваючы, як гараць агнём падрапаныя ногі. Прайшоў крыху, асцярожна дакрануўся мордай да высакаватага густога ядлоўцавага куста і зноў хуценька адскочыўся, адчуваючы, што запякла наколатая далікатная мыза. Ап'яненне воляй прайшло, і ён адчуў, што шмат чаго тут не ведае, а вось леснікоў двор знае ўжо да драбніц.
адчуў, што і лес сустрэў яго непрыхільна. Падаўся далей паволі, баючыся, каб зноў не наткнуцца на што калючае. Запыніўся, падняў галаву. І тут ён пачуў, што яго жаласна кліча хлопчык. «Губаты! Дзе ты, губаты?» А гэтаксама тоненька, як камар, плача дзяўчынка. Ён зразумеў, што далёка адбегся, пакінуў адных сваіх сяброў. Падумаў так і затрусіў назад. Выскачыўшы з лесу, згледзеў, што ляснік трымае на руках і спрабуе несці дамоў дзяўчынку, якая вырываецца і рубзае. «Губаты, губаты!» – радасна закрычаў хлопчык, босы ў кароткіх трусіках ды майцы, а пасля хутка-хутка пабег насустрач. Убачыўшы гэта, ляснік апусціў на зямлю дзяўчынку у кароценькай кашульцы, босую, і яна гэтаксама падалася сюды за хлопчыкам, крышку смешна віхляючы нібы крываватымі ножкамі. Бегла і нешта радасна крычала. Яны сутыкнуліся з хлопчыкамі і пакаціліся долу. Губаты падаў першы, каб не пакалечыць малога. Хлопчык хутка ўсхапіўся, абняў за шыю, прытуліўся, шэпчучы: «Губаты мой, губаценькі!» Падбегла, гопнулася на яго і дзяўчынка, гэтаксама абхапіла шыю мякенькімі маленькімі ручкамі, а пасля і прытулілася поўненькаю шчочкаю. І губаты не вытрываў, заплакаў, што ў яго такія верныя, мілыя маленькія сябры. «Ты маніў нам!» – папракнуў хлопчык бацьку, калі той паволі падышоў. «Губаты не ўцёк сам, а ты яго выпусціў, як выпусціў бусла, зайчыкаў, дзікіх парасят. Але губатага мы не адпусцім, ён будзе жыць у нас, я яго буду карміць, і я буду кальміць», – паўтарыла за ім дзяўчынка, гэтаксама з папрокам пазіраючы на маўклівага, як вінаватага, бацьку сваімі вялікімі вачамі, поўнымі слёз. «Ты нядобры, татусь!» «Добра вы робіце, дзеці, і нядобра», – зморшчыўся нарэшце, азваўся ён. «Хораша і люба, што глядзіцё так губатага, але блага, што трымаеце. Ён звер і павінен жыць у лесе. Там яго дом, пасцель, яда, воля. Цяжка бывае дзікаму зверу, калі яго залішне прыручаць людзі. Гора бывае, бяда. Я ж ведаю». Губаты, нічога не баючыся, падхапіўся, гарцануў і пабег да яшчэ аднаго сябрука, да цяляці. За ім, не слухаючы, а можа зусім не разумеючы сталых, сур'ёзных бацькавых слоў, памчаліся і шчаслівыя дзеці.